Ператрусы адбываюцца сёння ў шэрагу недзяржаўных арганізацыяў. Спіс вельмі даўгі. Таксама прыйшлі гэтак званыя сілавікі ў розных беларускіх гарадах. Вядома пра затрыманні. Вось такая зачыстка недзяржаўнага поля, якое абяцаў зрабіць пару месяцаў таму Уладзімір Макей, хіба ўзяўся за справу. Вітаю, Сергей Пацасонны, гэта Белсадзум, і сёння гэта будзе, безумоўна, галоўная тэма. Працягваецца афіцыйны візіт Святланы Ціханаўскай у Ірландыю. Гэта ўжо дзень другі, і за ўсімі перамяшчэннямі, за ўсімі падрабязнасцямі сочыць наша журналістка Тацяна Рэут, якая працуе на месцы. Тацяна, вітаю, калі ласка, табе слова, што прынёс сённяшні дзень і якія асноўныя вынікі? Другі дзень візіту Святланы Ціханаўскай у Ірландыю і сённяшні поўнасцю прысвечаны асабістым сустрэчам. А галоўная сустрэча з сям'ёй, якая прымала Святлану Ціханаўскую ў Ірландыі ў яейным дзяцінстве і падлеткавым узросце. Мы акурат знаходзімся перад гэтым будынкам, перад домам Генры і Марыён Дін, якія сёння сустрэліся з Ціханаўскай. Гэта была вельмі эмацыйная сустрэча, і яны правялі ўвесь дзень разам. Усе палітычныя сустрэчы запланаваныя на заўтра. Святлана Ціханаўская ўжо паспела сустрэцца з беларускай дыяспорай у Дубліне, з беларускай дыяспорай у Ірландыі, бо прыязджалі таксама людзі з іншых гарадоў, некалькі гадзінаў ад Дубліна, з Корку. Таксама сустрэлася з мэрам Дубліна і з парламентарамі. Па сутнасці, палітычныя пытанні абмяркоўваліся ўжо і ўчора і па нашых размовах з ірландскімі парламентарамі. Тое, чым яны ўсцяж незадаволены, гэта аб'ёмам і моцу санкцыяў на дадзены момант. Ірландыя, як чалец еўразвяза, вядома, далучылася да еўразвязаўскіх санкцыяў у дачыненні да Лукашенка і набліжаных да яго людзей, але па меркаванню парламентараў, з якімі нам давялося паразмаўляць, гэтых санкцыяў недастаткова. Патрэбны эканамічныя сектаральныя санкцыі. Зрэшты, гэтае пытанне Святлана Ціханаўская будзе абмяркоўваць на сустрэчах заўтра з прэм'ер-міністрам краіны, а таксама з міністрам замежных справаў краіны. Гэта найважнейшая сустрэча гэтага візіту. Таксама запланаваная размова з CEO Ryanair. Сітуацыя з летаком Ryanair, самалётам Ryanair, які быў змушаны прызямліцца ў Менску, на загад Менску, ускалыхнуў усю Еўропу, у тым ліку Ірландыю. Аб гэтым вельмі шмат пісалі. І каманда Ціханаўскай хоча распачаць размову аб тым, каб распачаць крымінальную справу ў дачыненні да Беларусі, да ўладаў Беларусі у сувязі з гэтым, у сувязі з арыштам Романа Пратасевіча і ягонай дзяўчыны. Таксама наша журналістка здолела паразмаўляць самой Святланай Ціханаўскай. І вось, калі ласка, вашай увазе адказы на нашыя пытанні. Мы сустракаемся з лідаркай беларускай апазіцыі Святланай Ціханаўскай у першы дзень ейнага візіту ў Ірландыю у Дублін. Добрый дзень, Святлана. Вітаю вас у Дубліне. Раскажыце, мы сустракаемся на фоне навіну аб тым, што беларусам, магчыма, перастануць выдаваць шенгенскія візы. Была такая навіна ад Еўразвязу. Что вам вядома аб гэтым? Ці можа гэта здарыцца? На самом деле, после того, как эта информация появилась, члены моей команды связались с Евросоюзом и получили однозначный ответ, что этот запрет на выдачу виз не коснется белорусов, он коснется пособников режима только. Наоборот, мы говорим о том, что белорусам нужно всячески помогать и ослаблять визовый режим именно для тех, кто вынужденно должен покинуть Беларусь, чтобы это можно было сделать в кратчайшие сроки и, обходя, что ли, все эти процедуры, пока вот такая страшная ситуация в стране. Власне, наколькі атрымліваецца, калі вы размаўляеце аб санкцыях, аб эканамічных, палітычных санкцыях у дачыненні да Александра Лукашэнкі і набліжаных да яго людзей, наколькі атрымліваецца аддзяляць тое, што ўплывае на іх, і тое, што ўплывае на звычайных беларусаў. Да прыкладу, сітуацыя з Ryanair'ам моцна закранула беларусаў і магчымасць іх падарожнічаць. Як атрымліваецца з гэтым сітуацыя? Вы знаете, это на
Принятие санкций никто на самом деле повлиять не может. Какие это будут санкции, кто будет туда включен. Да? Подаются какими-то организациями списки сторонников режима, кто ответственный за насилие, за пытки. Но это адекватный ответ Евросоюза. Поэтому никто не делит, вот этот подходит под санкции, не подходит. Просто каким-то определенными организациями дается список людей с доказательствами, список организаций, которые являются сторонниками, карманами режима, и еврокомиссары, либо там, да, специальные люди сами уже делают какие-то выводы, включать, не включать людей в эти списки. Вот наша задача информировать о ситуации в Беларуси, каким образом можно надавить на режим, чтобы режим пошел на какой-то диалог с гражданским сообществом, чтобы начали выпускать политзаключенных, а уже состав – это дело Евросоюза. Конечно, мы понимаем, что работают лоббисты и со стороны режима, наверняка есть лоббисты и со стороны демократического гражданского сообщества в Беларуси, но повлиять вот конкретно на это никто не может. Як вы ацэньваеце апошнія суды над палізнявольнымі і што чуеце ад еўрапейскіх палітыкаў, як яны могуць дапамагчы неверагодныя доўгія тэрміны, турэмныя тэрміны атрымліваюць беларусы, які знаходзяцца ў затачэнні? Ситуация, конечно, шокирующая, но мы понимаем, что все эти страшные цифры, которые звучат на судах, это все делается для того, чтобы устрашить белорусов, чтобы это показательные такие суды, вот как над Виктором Дмитриевичем, и дело студентов. Но мы, понимаете, это и дает обратный эффект. Цифры, они как бы не пугают, но радует белорусов то, что люди, которые за решеткой, они не сломлены. Каждый студент, выступивший, говорил, что я поступал не вразрез своей совести. Я знал, что я делаю. Я выступал против насилия. Я выступал в соответствии с Конституцией. У меня есть права, и я их хочу защищать. То есть все остались до конца верны своей позиции. Вот она сила духа. И это, понимаете, это все равно приведет к нашей победе, к победе белорусов. Нельзя сломить людей, которые верят в то, что они делают. Вот. И как реагирует Евросоюз? Ну, конечно же, осуждают, как это уже не звучит, но это нарушение вообще всяких прав человека, и мы вот поездками мы должны проговаривать это каждый раз, и мы это делаем, мы описываем судьбы людей, которые сейчас за решеткой находятся. Конечно, слушайте, политики и простые граждане все в шоке, что это происходит, но объективно немного чего можно сделать, да, немного как можно помочь, потому что дипломаты высылаются режимами страны. Вот к Сергею на суд в Гомель приехали дипломаты, но не смогли попасть, не пустили никого, ни родственников, ни дипломатов, ни журналистов. И хотя бы держите Беларусь на повестку дня, говорите о нас, берите менторство над политзаключенными, пишите им письма, пишите письма этому режиму, что мы за вами наблюдаем, и мы все равно будем добиваться того, чтобы наши представители попали в застенки тюрьмы, посмотрели на условия содержания, ознакомились с судебными делами. Каким-то образом, да, прямого воздействия никакого оказать не могут, но постоянным вниманием, постоянным показом того, что мы не оставим ситуацию вот так, как она есть, это уже влияние. Вы будете сустракацца з CEO кампаніі Ryanair. Што яшчэ можа быць зроблена ў гэтай справе і як вы ацэньваеце зараз сітуацыю з палізнявольным Романом Пратасевічам, бо відавочна па размовах у Европе, таксама ў Ірландыі, я чула, што людзі вельмі пераймаюцца ягоным лёсам, тым ліку это была вельмі гучная гісторыя. Што вы думаеце на гэты конт? Роман Пратасевич, заложник режима, мы не знаем, где он проживает, какие у него условия содержания, но мы понимаем, что за ним пристально наблюдают, наверняка советуют, в
кавычках, что ему делать, как себя вести. Вот Твиттер решил роман завести, понятно, что не со своей подачи. А что может сделать Ryanair, как заинтересованная, как пострадавшая сторона, они могут инициировать расследование, процесс против режима Лукашенко по факту захвата самолета. Святлана, і гэты візіт для вас у Ірландыю незвычайны, ён вельмі асабісты. Калі апошні раз вы былі тут і што адчуваеце сёння, раскажыце трошки про ваш уласны досвед. Последний раз я была в Ирландии 18 лет назад, но все эти годы я поддерживала связь с семьей, у которой я гостила. И, конечно, это мог бы быть очень приятный визит в страну, которая занимает особое место в моем сердце. Все омрачается новыми задержаниями волонтеров страны для жизни. Вот сейчас забрали только за то, что они собирали передачи и передавали политзаключенным. Журналистов региональных забирают. То есть ты не можешь все равно прочувствовать радость от встречи с семьей, которая меня тогда приняла. Чувствуя весь этот тяжелый груз, ты просто не можешь. Но все равно я должна это сделать. Я была уверена, что я все равно вернусь когда-нибудь в Ирландию. Я очень рада, что, скажем так, эти люди дождались, дай им Бог здоровья. Вот. И я очень рада, что мы смогли выкроить один день для того, чтобы наведать. Они живут в том же доме. Я представляю, как я похожу по тем комнатам, где я жила, где там уже и внуки повырастали. Это все как-то очень волнительно. Но опять же, ты не можешь полноценно прочувствовать этот момент, потому что ты не можешь улыбаться, ты не можешь как-то радоваться всему полноценно. Все равно ты все мысли, а что там, а кто сегодня, вот так. Наколькі вы думаете, гэты досвед у Ірландыі вас сфармаваў як чалавека і палітыка сёння? Да я не думаю, что это оказало какое-то большое влияние на самом деле. У меня была тогда возможность посетить другую страну, совершенно другую, с какой-то такой легкой атмосферой, где люди, незнакомые люди здороваются друг другу. Вот этот смок-ток, мы об этом никогда не слышали. Когда я росла в небольшом городке, может быть, в столице и в областных городах это было принято. Тогда еще, это сколько я в 94-м была первый раз, когда ты в магазине что-то покупаешь, и тебе, пожалуйста, спасибо. У нас как-то не было такой культуры. Потом она уже зародилась, и сейчас это как бы в порядке вещей, но тогда это было для меня очень нестандартно. И вот отношение к детям, к незнакомым абсолютно детям, которые, приехали из Чернобыльской зоны, и вот они дарили вот эту любовь, каждый день сделать праздник из этой детской жизни, такие вот неизгладимые впечатления. Как на политику, я так и не стала политиком, как они могли влияние это оказать. Многие беларусы думают зусім по-іншаму, вы таксама думаюць і еўрапейскія палітыкі. Дзякуй за гэтую размову, Святлана. Мы размаўлялі з лідаркай беларускай апазіцыі Святланай Ціханаўскай падчас ейнага візіту ў Дублін, Ірландыю. Гэта першы дзень візіту, яшчэ адбудзецца 2 дні. Таксама ўжо традыцыйна ў часе сваіх замежных візітаў Святлана Ціханаўская сустракаецца з беларусамі замежжа, з нашай беларускай дыяспарай. Не абышлося без такога спаткання і ў Ірландыі. Сейчас у нас на глазах, потому что
все еще поменяется, все еще впереди, так что я очень жду будущего и жду ее, как она станет настоящим президентом, и все поменяется. Спасибо за то, что вы есть, что вы не сдаетесь, потому что вы нужны, очень нужны всем тем, кто сейчас сидит в тюрьме. Да, много надежды, много гордости за людей, за активную позицию. Много страха, много неуверенности, много сомнений. Это нормально. Мы все люди. Вопрос не в том, чтобы не чувствовать эти эмоции, вопрос, что мы выбираем делать. Даже когда мы боимся, даже когда мы сомневаемся, мы все равно выбираем делать. Ператрусы і затрыманне, безумоўна, гэта галоўная тэма дня, якая ў нас наперадзе, а цяпер яшчэ і іншыя тэмы ў скароце. Святлана Тихановская, прэзідэнт Беларусі паводле вынікаў выбараў 9 жніўня 2020 года. Вынікае з даследавання, праведзенага платформамі «Голас», «Зубр», «Сумленныя людзі» і «Байпол». Прынамсі 3 мільёны беларусаў аддалі голас за Тихановскую, сцвярджаюць даследнікі. Поўны набор звестак пра выбары – гэта 900 тысяч выбарнікаў, якія адзначыліся на платформе «Голас». 1517 афіцыйных пратаколаў дазволілі аднавіць рэальныя вынікі галасавання. Згодна з альтэрнатыўнымі звесткамі, кандыдатка пратэсту назбірала 56% галасоў. Лукашенко толькі 34, і то з улікам галасоў з датэрміновага галасавання, якое незалежныя назіральнікі лічаць сфальсіфікаваным. Іншыя кандыдаты набралі 10% галасоў, а не 4%, як сцвярджала ЦВК. На 6% ніжэйшую за афіцыйную лічбу была і яўка беларусаў на выбары, лічаць аўтары праверкі. Москва ізноў падтрымлівае Лукашэнку. Менск пахваліўся добрымі коштамі на расійскі газ. Яго цана для Беларусі ў наступным годзе складзе каля $128.50 за 1000 кубаметраў. Толькі вось гэта лік блізкі да цяперашняга, а не нейкая значная зніжка. Лукашенка раней наракаў на актуальны высокі кошт газу. Таксама Пуцін і Лукашенка падчас 4-й сёлета сустрэчы дамовіліся аб крэдытным падтрыманні Беларусі ў сувязі з падатковым манеўрам Москвы. Беларусы ж выводзяць свае грошы з эканомікі. Паводле Нацбанку ў першай палове года з дэпазітаў забралі $620 мільёнаў. У Гомлі агучылі вырак раней асуджанаму няпоўнагадоваму палітвязню Мікіту Салатарову. 1,5 года пазбаўлення волі паводле абвінавачання ў гвалце над супрацоўнікамі СІЗА і пагрозах супрацоўніцы і ейнай сям'і. З улікам тэрміну, які Мікіту прысудзілі ў справе аб масавых беспарадках і коктейлях Молатава, у выхаваўчую калонію яго адправілі на 4,5 гады. Сёння праваабарончы цэнтр «Вясна» занёс у спіс палітвязняў яшчэ 7 асобаў. Агульная колькасць 555. У самой «Вясне» сёння адбыўся ператрус, затрыманыя праваабаронцы. У Віцебску стартаваў 30-й славянскі базар. Сцэна ў выглядзе скарбонкі з каштоўнымі камянямі, але не хапае яскравых зорак. Інтэрнаўты прасілі артыстаў улічыць грамадска-палітычную сітуацыю ў Беларусі ды не ўдзельнічаць у сёлетнім фестывалі. Не прыедзе Наташа Каралёва, Александр Буйноў, Михаил Галустян, Олег Віннік, гурт «Ронда», Эліна Івашченка, Ірына Білык, Антон Табала, Тимур Мірашніченка і Андрей Даманскі. Забаўляць жа гледачоў сёлета будуць Александр Саладуха, Ігор Карнялюк, Аніта Цой, Мікалай Баскаў, Стас П'еха, Димаш, Слава, Жанет ды іншыя. Упершыню ў гісторыі імпрэзы квіткі не раскупілі загадзя. Вільня вельмі занепакоена палітычнымі і эканамічнымі мігрантамі. Гэтыя пытанні прагучалі сёння ў сталіцы Літвы на адмысловай прэсавай канферэнцыі. Гучалі пытанні як і пра мігрантаў з Беларусі, так і іншых краінаў. Вся проблема мигрантов – это не вина Беларусь, а вина именно режиму Лукашенко. Насколько он зараз в огуле самостойный, и он робит просто з указки рассеять, это идея самого Лукашенко, это просто сродок заробить гроши, это іншее питание, не нам это вирішати.
Але трэба, кажу, галоўнае трэба ведаць, што за гэтым стаіць рэжым Лукашенка, ён цалкам адказны за всю сітуацыю, якая творыцца з нелегальнымі мігрантамі. Чем больше закручиваются гайки системы, тем больше и большее количество людей будет уезжать, потому что жить в Освенциме вряд ли кто-то захочет из людей осознанных, сознательных, которые понимают, что происходит. Ператрусы сёння гаспадарства адбываюцца па ўсёй краіне, але таксама даходзяць весткі з-за кратаў. Дайшло паведамленне ад вядомага журналіста Андрэя Дынько, якое вельмі непакоіць. З намі на сувязі жонка журналіста, спадарыня Наталья Дынько. Спадарыня Наталья, вітаю, распавядзіце, калі ласка, коротка, пра што піша спадар Андрэй і што найбольш выклікае пытанне? Андрэй учора сустракаўся з адвакатам. Он непокоится за нас, он непокоится за своих старших детей, он непокоится про маму. То, что он передал, он непокоится тем, что зараз адбываецца з нашай нівай, бо нічога не ведае. Як ён сам пачуваецца, што там адбываецца? Бо мы ведаем з гэтага паведамлення, што там вельмі сур'ёзныя праблемы з умовамі утрымання. Там у всіх палітычных няма матрасаў, няма подушак, няма натуральнай бялізны, увесь дзень гарыць святло. Но кажуць, што туалетная папера, мыла ёсць. Заўтра мы рыхтуем туды перадачу, перадаць самае неабходнае, тое, што трэба мінімум, таму што на акрэсце нам многа чаго не перадаш, і да таго ж іх, напэўна, будуць хутчэй за ўсё. Ён разумее, што ён там надоўга. Хутчэй за ўсё іх этапуюць на Валадарку, таму туды з Акрэсціна на Валадарку ён многа чаго не зможа адвезці. Вось. Ён вельмі хоча, каб я яму перадала ручку, паперу, каб пісаць. Нават папрасіла мяне капірку. Увогуле, я думаю, што у яго там з'явіўся нейкі час для таго, каб пісаць. І ён будзе яго выкарыстоўваць для гэтага. Як вы асабіста глядзіце на ўсю гэтую сітуацыю? Калі лічыце, што хоць нешта можа зашкодзіць вашым адказам, то, калі ласка, можаце не адказваць на гэтае пытанне. Мы да гэтай сітуацыі былі гатовыя, мы ведалі, што гэта можа адбыцца. Але гэта заўсёды, як бы не было гатовы, гэта заўсёды як снег на галаву. Першыя дні было вельмі цяжка разумець, што вось Андрэй там, я тут, мы шмат чаго не ведалі. Мы спадзяваліся, што все-таки пасля 72 гадзін іх адпусцяць. Але гэта они подозраваныя. Можна іх пакідаць до 10 сутак на Акрэсціна. Гэта нас страшна расстроила, или я не ведаю, якое слово падабраць, таму што мы спадзяваліся, што мы, калі іх перавядуць на Валадарку, зможам як мага хутчэй перадаць рэчы самае неабходнае. Андрэй паехаў туды трохі падрыхтаваны. Ён разумеў, што будзе, ён сказаў, што трэба взяць, што трэба яму сабраць, але зразумела, што не было разлічана на тое, што это будзе 10 дзён. Вось, мы патроху уходзім нейкі там рытм. Трэба мяняць цалкам лад жыцця, таму што муж за кратамі. Я працавала, але на невялікай, трохі працавала, скажем так. Ці вы таксама патрабуеце нейкай дапамогі, і ці ўжо, можа, нехта запрапанаваў гэтую дапамогу, як выглядае справа? Дапамога, хтосьці ўжо дапамагае. Нам дапамагалі суседзі адразу. Хтосьці дапамагае проста парадамі. Ёсць такія людзі, у якіх уже сваякі прайшлі праз Акрэсціна і Валадарку. Яны ўжо асуджаныя, яны ведаюць, што трэба рабіць, куды трэба хадзіць, што можна, што не можна. Яны дапамагаюць адразу гэтымі парадамі. Суседзі адразу кінуліся тоже з рознай дапамогай. Людзі пішуць, што калі трэба штосьці, звяртайцеся. Я ад дапамогі ніяк не адмаўляюся, але я пакуль
Ну, трэба вот дачакацца хаця б, напэўна, гэта 10 сотняў, каб мы зразумелі, што канкрэтна, вот, як яно будзе. Відавочна ў гэтай сітуацыі, што дзяржава сабе бярэ закладнікаў, але памятайце, калі ласка, што падтрыманне ад кожнага з нас і для спадара Андрэя, і для вас яно ёсць, і ваш муж гэта абсалютна чалавек, які з'яўляецца гонарам беларусаў і гонарам нацыі. Калі ласка, трымайцеся ў гэты цяжкі час. Спадарыня Наталля Дынько, жонка вядомага журналіста, які знаходзіцца за кратамі, была з намі на сувязі спадарства. Галоўная падзея сённяшняга дня. Каля дзясятка арганізацыяў узламаныя, адбыліся ператрусы, затрыманыя таксама шэраг вядомых асобаў, праваабаронцы, якія бароняць правы беларусаў. Гэту галоўную тэму, безумоўна, сённяшняга дня абмяркуем з Паўлам Латушкам, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, ўжо цяпер на Zoom-сувязі. Вітаю, спадар Павел. Добрый дзень, калі можна назваць яго добрым, на жаль, не. Вельмі складана. Як вы адрэагавалі на тыя падзеі, якія, уласна, яны ніколі не спыніліся, але хіба сёння адбываецца выключная зачыстка вось гэтага поля праваабарончага і недзяржаўных арганізацыяў? Так, сапраўды, гэта чорны дзень для ўсіх праваабарончых арганізацый, для актывістаў праваабарончага сектару нашай краіны, але не толькі, таксама для прадстаўнікоў шэрагу асацыяцый, рухаў грамадскіх, палітычных партый, калі на працягу аднаго дня адбываецца столькі ператрусаў, калі на працягу аднаго дня затрымліваецца столькі прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, то гэта чорны дзень для грамадзянскай супольнасці Беларусі. І ацэнкі тут павінны быць абсалютна адназначны. Рэжым ідзе на поўную зачыстку ўсяго поля, усёй сферы грамадзянскай актыўнасці ў Беларусі. Владзімір Макей казаў пра гэтую зачыстку яшчэ некалькі месяцаў таму. Гаварыў, што калі будуць вось гэтыя санкцыі, то мы зробім зачыстку, нічога не застанецца ад грамадзянскай супольнасці. Ці гэта выкананне тых словаў Макея? Я б вельмі хацеў бы паразмаўляць адзін на адзін, публічна, зразумела, з Макеем і запытацца ў яго, гледзячы ў вочы. Ён будзе сёння нам казаць, што ўсё гэта дэмакратыя, што гэта ўсё барацьба з тэрарызмам, гэта ўсё барацьба супраць каго і супраць чаго. Ці ён гатовы на падставе свайго сумлення, якое яго хоць штосьці, можа, засталося, прызнаць факт масавых рэпрэсій у Беларусі, ў краіне, у той радзіме, дзе ён нарадзіўся, якую ён, кажа, любіць, ну так гэта такая любоў да Беларусі, што он будзе апраўдваць на міжнародных форумах толькі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, бо іншых не засталося, што ўсё ў нас добра з правамі чалавека. Вельмі хацеў бы у вочы яму паглядзець, калі міністр замежных спраў хлусіць, робіць гэтага кожнага дня і лічыць, што он робіць гэта ў інтарэсах краіны. Не, спадар Макей, вы не робіце гэта ў інтарэсах краіны. Вось аналітык незалежны Шрайбман кажа, што гэта будзе працягвацца, пакуль не знішчаць усіх, ці не будзе загаду спыніцца. Але загаду ад каго? Ад каго можа быць такі загад? Спыніць гэты гвалт? Ну, я думаю, што гэта ўсё ж такі індывідуальная мсцівасць Лукашэнкі. І калі мы сказалі словы Макея, то мы на пачатку павінны ўспомніць словы Лукашэнка. Ён сказаў, што мы паціху ўсіх знойдзем. І ўсе будуць пакараныя, ўсе будуць прыцягнуты да адказнасці. І робіцца гэта сістэмна. Сёння ўсплеск, уздым гэтых рэпрэсіяў. Але фактычна мы бачым, што ўсе тыя, хто актыўна ўдзельнічаў у акцыях пратэста, тыя, хто нават падпісваў лісты ў падтрымку кандыдатаў у прэзідэнта, незалежна ад сацыяльных груп, чым яны займаюцца ў грамадстве, яны апошнім часам падвергаліся масавым рэпрэсіям. Так што гэта рэалізацыя менавіта інтэнцый саміх намераў Лукашэнкі, бо гэта мсцівы чалавек, дыктатар, які бачыць сваё існаванне толькі пры ўмове поўнага знішчэння грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. А Макей проста, ну, як чалавек, які не мае свайго пункту гледжання думкі, паўтарае за дыктатарам словы. Ну, такі маленькі дыктатар.
Калі казаць пра Лукашэнку, Лукашенко нечакана абсалютна паляцеў учора ў Маскву, ажно 4-е спатканне за гэты год, амаль што кожны месяц яны сустракаюцца з Уладзімірам Пуціним, і таксама там казаў зрэшты пра тое, што знойдзем усіх. Ці вось учорашні гвалт, сённяшні пераслед, вось гэтыя ператрусы, выламаныя дзверы, ці гэта вынік таксама пэўнага дазволу ў Маскве? Ну, вы ведаеце, тое, што факт меў месца і абмяркоўвалася гэтая тэматыка, мы пабачылі ўсе. Гэта было паказана па ўсіх тэлеканалах расійскіх, у тым ліку дзяржаўных беларускіх, у сродках масавай інфармацыі. Так што сказаць Крамлю, што ён гэта не чуў, ён не ўзгадняў, но калі нават не ўзгадняў не публічна, то публічна ніхто не сказаў ні слова супраць гэтаму. Таму паўстае пытанне. Гэта загад ці маўклівая згода. Я думаю, што хутчэй за ўсё на парадку дня паўстае пытанне два. Першае, адпомсціць усім, зачысціць актывістаў поля, зачысціць усе грамадзянскія ініцыятывы, якія могуць змагацца, выказваць проста нават не змагацца, а проста выказваць свой пункт гледжання на сітуацыю Беларусі. А другое, падрыхтавацца да вельмі важнай палітычнай акцыі, якая бліжэйшым часам можна чакаць адбудзецца ў Беларусі. І гэта можа акцыя мець два накірункі. Першыя звязаны з Расійскай Федэрацыяй, магчыма, гэтыя дарожныя карты, пра якіх мы зноў-такі не ведаем. Нас лічаць плебсам, нас лічаць людзьмі невартымі таго, каб мы ведалі, аб чым размаўляюць яны. З намі ніхто не кансультуецца, з намі не абмяркоўваюць, нас проста нават не інфармуюць, а паставяць па факце. Другі накірунак гэта ўжо не міжнародныя ў рамках адносінаў з Расіяй, а унутрыпалітычны, звязаны з рэферэндумам. Так што я думаю, гэта падрыхтоўка да, магчыма, двух акцый, як у Беларусі, так і на знешнім палітычным полі. Таксама тут вы маеце на ўвазе, што год пратэстаў набліжаецца і ўлада асцерагаецца нейкага ўсплеску? Ну, гэта дадатковы элемент. Я хутчэй бы думаў пра рэферэндум канстытуцыйны, які плануе арганізаваць Лукашенко і пад гэтым выглядам паказаць, што ён ідзе на нейкія змены. Альбо прадэманстраваць, што ён мае поўную падтрымку беларускага грамадства і замацаваць у новай канстытуцыі сваю ўладу, пашырыўшы альбо заакцэнтаваўшы нейкім іншым шляхам, альбо захаваць старую канстытуцыю. Гэта таксама нельга выключаць, што рэферэндум будзе зроблены так, каб новая канстытуцыя не была прынята. Так што ён, гэта, дарэчы, я думаю, можа быць яго крокам, які не будзе адпавядаць інтэнцыям Крымля. Ён можа разыграць гэтую сітуацыю і паказаць Маскве, глядзіце, усе хочуць старой канстытуцыі, усе хочуць, каб я застаўся пры ўладзе. Але каму ён хоча гэта дэманстраваць? У Маскве цудоўна ўсё разумеюць, хіба таму, што ФСБ, па сутнасці, працуе ў Беларусі, гэта ні для кога не сакрэт. Там бачаць, якая ёсць сітуацыя. Ад таго, што пасадзіш у вязніцу журналістаў, актывістаў, гэта не азначае, што пратэст знік. Ну, мы разумеем, што ён хоча захаваць статус-кво, далей уладарыць беларускай зямлёй і быць кіраўніком беларускага народа. Яму не мае значэння, ці мае ён гэтую падтрымку рэальную, ці мае ён гэтую падтрымку публічную, ці мае ён гэту падтрымку праз фальсіфікацыі. Бо толькі праз масавыя фальсіфікацыі ён можа забяспечыць гэта і падчас гэтага рэферэндума. Ён хоча проста захаваць статус-кво. І тут інструменты рэалізацыі менавіта гэтых намераў ён можа выкарыстоўваць абсалютна ўсе. Адным з інструментаў з'яўляецца гэта гвалт у адносінах да грамадзянскай супольнасці, другі інструмент гэта фальсіфікацыі, трэці элемент гэта хлусня на знешнім полі, у тым ліку і ў Крамлі, паказваючы, што глядзіце, я ж ўсё ж такі маю гэтую падтрымку грамадства. Ўсё, што было на апошнім годам, людзі, гэта неправда, яны прагаласавалі за мяне, яны мяне зноў падтрымалі. Ён будзе ў гэтую хлуслівую гульню гуляць далей. Але таксама Уладзімір Пуцін Крэмль не дае вельмі шмат, як бы хацеў Лукашенко, бо з аднаго боку ёсць падтрыманне, але з іншага боку мы бачым нібыта вось гэтыя дамовы на газ, але гэта вельмі смешна. Анансуецца той жа самы кошт, які быў да гэтага дамоўлены. Крэмль мае свае таксама пэўныя патрабаванні, відавочна. Адно з іх гэта прызнанне Крыму. Ці тут ужо Лукашенко настолькі прыціснуты да сцяны, што пойдзе на гэта?
Ну, Кремль хоча мець слабога Лукашэнку, ён хоча мець Лукашэнку, які не можа абаперціся ні на беларускі народ, ні на каго з замежных партнёраў, кагосьці з замежных партнёраў. Ён можа толькі прасіць падтрымкі ў Крамлі, і гэта карысна, гэта адпавядае інтарэсам Крамля, і ён будзе гэта рабіць. І таму фінансавыя рэсурсы, які ён будзе выдаткоўваць у падтрымку Лукашэнка, будуць мінімальнымі дзеля таго, каб зноў жа такі захаваць гэты статус-кво і пхаць, фактычна кіраваць Лукашэнкам, каб ён аддаваў часткаю за часткаю суверэнітэт нашай краіны Беларусі. Гэта, я думаю, сцэнарый, які абсалютна ясны і зразумелы. Што тычыцца Крыма, ну, мы ж чулі запрашэнне з боку Пяскова, якое было агучана пазней, кіраўніка, так званага кіраўніка Крыму, ён запрашаў Лукашэнку. Ён на гэта не пайшоў. Ён, конечно, вельмі баіцца адказаў з боку Украіны, бо Украіна дзейнічае па прынцыпу адказу, а не ініцыятывы нейкіх крокаў у адносінах да Лукашэнка. Так вось менавіта гэты адказ можа быць настолькі моцны з пункту гледжання гаспадарчых інтарэсаў Лукашэнкі, што за гэта трэба будзе плаціць. І ці гатовы будзе за гэта плаціць Крэмль, невядома. Магчыма так, але ён можа проста не паспець гэта зрабіць дзеля таго, каб захаваць яшчэ нейкі час Лукашэнку пры ўладзе. Я перакананы ў тым, што і ў Маскве, у Захадзе, напэўна, ніхто не хоча бачыць Лукашэнку. Ён не ўспрымаецца як кіраўнік дзяржавы, яму ніхто ўжо ніколі не пацісне рукі. Гэта немагчыма ўявіць сабе такі сцэнарый. Гэта будзе здрада перад беларусамі, абсалютная здрада перад прынцыпамі маралі, сумлення, чалавечнасці. Ну і таксама ён таксічны для Масквы. Масква хоча пазбавіцца Лукашэнкі, толькі гэты момант яна штучна зараз стварае. Ну і сёння таксама з'явіліся вынікі незалежных даследаванняў, паводле якіх Святлана Ціханаўская перамагла ў першым туры. Пагэтаму хіба тут для Захаду таксама больш відавочных адказаў ва ўсім гэтым, тым больш, што пакуль сам Лукашенко лятае ўвесь час да Владзіміра Пуціна, тая ж Ціханаўская ўжо больш за 20 краінаў наведала і анансуе візіт у Злучаныя Штаты, што з'яўляецца таксама вельмі важным момантам у гэтым усім. Але таксама ўзнікае іншае пытанне. Вы кажаце, слабы Лукашенко, але ці санкцыі не аслабляюць яго яшчэ больш, і тады ізноў жа ўзнікае пытанне штурхання гэтымі санкцыямі ў рукі Крамля, бо гэта такі парадокс хіба? Ну, фактычна Лукашенко ўжо не з'яўляецца гарантам незалежнасці Беларусі. Ён не з'яўляецца гарантам Канстытуцыі, бо ён сам парушае неаднойчы Канстытуцыю. Ён не з'яўляецца гарантам незалежнасці, бо он стварыў такую сітуацыю, калі немагчыма яму абаперціся на падтрымку іншых партнёраў. І фактычна, калі гэта не адбудзецца сёння, то гэта можа адбыцца праз 2-3 гады, калі ад Беларусі, ну, на жаль, я павінен гэта казаць як грамадзянін сваёй краіны, можа застацца толькі мяжа на мапе, сцяг Лукашэнкі у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, а фактычна не будзе кантролю над унутрыпалітычнай сітуацыі ў краіне з пункту гледжання эканомікі, фінансаў, мытных пытанняў, падаткавых пытанняў, вайсковых пытанняў і гэтак далей. Што крок за крокам будзе праходзіць так называемая мягкая інкарпарацыя Беларусі ў склад усходняга суседу. Так што на сённяшні дзень вырашальнае пытанне, яно будзе вырашана альбо сёння, альбо праз 3 гады, нават калі мы нічога з вами рабіць не будзем, сітуацыя ідзе мэтанакіравана менавіта ў кірунку таго, што Беларусь будзе траціць свой суверэнітэт часткаю за частку. І менавіта вось аб гэтым ішлі размовы, бо фактычна Лукашенко гандлюе толькі сабой, сваімі інтарэсамі, а пад гэты гандаль прадае нашу краіну, бо яго інтарэс захаваць сваю ўладу. І за сколькі ён прадасць Беларусь дзеля таго, каб прадоўжыць сваё існаванне пры ўладзе ў Беларусі. Тут ідзе гульня супернікаў. Зразумела, што Крэмль хоча атрымаць свае карысці, і ён будзе выкарыстоўваць гэту сітуацыю максімальна на сваю карысць. Тым больш, што Владзімір Пуцін напярэдадні таксама сказаў, што наша саюзная дзяржава не такая ўжо і дзяржава, так, з якой можна быць задаволеным. Яшчэ адно пытанне наконт санкцыяў у мяне, бо ёсць асобы ў прыватнасці. Гэта Зміцер Панкавец з нашай Нівы напісаў, што ну вось, вы бачыце, што адбываецца? Зачыстка журналісцкага поля, зачыстка грамадзянскага поля. Ці гэта віна санкцыяў?
бо паводле панкаўца так, гэта санкцыі вінаваты. Не, гэта не віна санкцыяў. Абсалютна давайте зразумеем, што санкцыі яшчэ не маюць непасрэднага ўплыву, рэальнага ўплыву на сітуацыю ў Беларусі. Вінаваты ў гэтым усім Лукашенко. Давайте не падмяняць акцэнтаў. Хто пачаў рэпрэсаваць беларусаў? Хто даваў загады страляць у беларусаў, забіваць беларусаў? Хто катаваў іх у турмах, у следчых арыштах па ўсёй нашай краіне мінулы год? Хто робіць гэтага штодня? І яшчэ санкцыі не былі прынятыя. Таму гэта абсалютна падмена паняццяў. Я не згодны са спадаром панкаўцом, якога я ведаю асабіста, неаднойчы размаўлялі. Абсалютна не пагаджуся з гэтай пазіцыяй. Тады мы павінны проста пагадзіцца з тым, што Лукашенко далей будзе рабіць тое, што ён робіць, а мы будзем звонку наглядаць за гэтай сітуацыю. Ці мы будзем весці барацьбу з тым, што парушаюцца правы чалавека, усялякія правы, усе стандарты міжнародныя захавання свабод грамадзяніна ў Рэспубліцы Беларусь. Я не гатовы з гэтым пагадзіцца. Зноў жа такі, мы казалі заўсёды еўрапейскім партнёрам, што толькі моцныя санкцыі могуць быць эфектыўнымі і кароткатэрміновымі, бо калі іх расцягваць па часе, яны і будуць вельмі доўга доўжыцца і фактычна даюць магчымасць Лукашэнку дапасавацца да гэтых санкцый, перагрупіраваць нейкія рэсурсы, у тым ліку дамовіцца з Крамлём дзеля таго, каб зноў жа такі захаваць яшчэ на нейкі час сваю ўладу. Толькі моцныя крокі з боку еўрапейскіх палітыкаў, Злучаных Штатаў Амерыкі. Вельмі важна, што Святлана Ціханаўская едзе ў Вашынгтон. Вельмі важна, мы чакаем, канешне, рэакцыю Вашынгтона на тыя падзеі, якія адбываюцца сёння ў Беларусі. Мы толькі моцныя дзеянні могуць прыпыніць Лукашэнку. Мы ведаем і пазіцыю Андрэя Саннікава, які неаднойчы казаў, што менавіта дзякуючы санкцыям ён быў вызвалены з кратаў. Так што тут ёсць рэальныя факты, практычныя, на жаль, якія мелі месца ў нашай Беларусі, і ёсць ацэнкі. Вось мне падаецца, што трэба верыць фактам, што толькі санкцыі могуць спыніць Лукашэнку. Дзякую вам за гэтую размову. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне Павел Латушка, а ў Белсадзум сёння працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечара і да сустрэчы, спадарства, ў нашых эфірах.